Калі ты апошні раз адчувала сябе спакойнай? На чым базуецца ў цябе гэтае пачуццё? На фінансавай бяспецы, на тваёй кар'еры, на бацьках або на партнёры, на тваім здароўі, на фізічных магчымасцях? Справа ў тым, што ўсе гэтыя велічыні непастаянныя і рана ці позна яны скончацца. Менавіта таму твой супакой такі нетрывалы. Ён перыядычна губляецца, і ты часта адчуваеш трывогу, праўда? Але ёсць абсалютны супакой, які мы не страчваем нават тады, калі свет вакол разбураецца. Ты чула гісторыю пра буру на моры. Калі людзі ў чаўне ўжо былі упэўненыя, што яны зараз загінуць, Ісус, які быў там побач з імі, проста спаў. Вау! Як дасягнуць такога эфекту? Мы з вамі сёння разбярем сакрэт абсалютнага супакою і зможам атрымаць яго для сябе ў сваё жыццё. Запрашаю на утульную тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Таццяна Немчанінова, сумавала па нашых сустрэчах. А вы? Лета ляціць, мінае, і нібыта ўсё добра, але неяк трывожна. Ад чаго трывожна? Што хутка ідзе час, што нечага не паспею, што надыдзе наступны этап. Трывожна ад таго, што нешта здарыцца, або ад таго, што нешта наадварот не настане. Ад чаго трывожыцца душа твая, дарагая дзяўчынка? І на што ўплывае наша трывога? Ці дапамагае яна пазбегнуць нежаданага або спрыяе жаданаму? Не, толькі траціць нашы нервы, час, забірае радасць, мы хвалюемся з нагоды і без, сядзім на супакойваючых прэпаратах, але ад гэтага не становіцца спакайней, праўда? І сёння мы разбярэмся з трывогай і навучымся пазбаўляцца яе. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Слова «трывожнасць» стала паўсядзённым. Заўважылі? У маім дзяцінстве яго не выкарыстоўвалі так часта. Трывога з'яўлялася ў нейкіх надзвычайных сітуацыях. Цяпер жа яна наш штодзённы спадарожнік. Такі час жывём. Не ведаеш, чаго чакаць заўтра. Можа здарыцца што заўгодна. І гэта ўжо, на жаль, не тэорыя. Мы бачым на ўласныя вочы. Трывога становіцца фонам. Яна як дно, па якім бяжыць рачулка жыцця. Гэта нескладана патлумачыць. Чым больш у свеце небяспекі, чым яна бліжэй да мяне, чым больш праблем у маім жыцці, адпаведна, больш і трывогі. А ёсць яшчэ такія людзі, якіх хлебам не кармі, дай пахвалявацца. Калі трэба з мухі слана раздзьмуць, абы было пра што патрывожыцца. О, я так умею. Хто са мной? Яшчэ нічога не здарылася, галава ўжо сама дадумала, нафантазавала такіх наступстваў, што самой страшна стала. Карацей, перманентную трывожнасць сярэднестатыстычнага сучаснага чалавека патлумачыць можна. Але я заўважыла памылку ў гэтай сістэме. Ёсць людзі, у якіх усё дрэнна, а ім добра. А ёсць людзі, у якіх усё добра, а ім дрэнна. Дзяўчынка ў золаце купаецца, у замежныя вандроўкі па некалькі разоў на год ездзіць, прыгожы дом, вялікая сям'я, здаровыя дзеці. А яна кажа, мне ўвесь час чагосьці не хапае. І страх, унутраны холад прабірае. Нават не магу сказаць, чаго баюся. Можа згубіць усё гэта, можа баюся, што не заслужыла, ў мяне забяруць. Можа, што грошы скончацца. А можа, я памру знянацку, не паспею усім насалодзіцца. У чалавека ёсць знешнія даброці і няма ўнутранага міру. Д'ябал нашэптвае рознае «а раптам» і падымае трывогу. Хоць сапраўдных прычын для яе няма. І ў той жа час бывае адваротная сітуацыя. Слухаю жанчыну, якая пахавала сына. Яна кажа, так, гэта вялікае гора, распавядае пра свае выпрабаванні, а потым нечакана выпальвае, а я шчаслівая. І мне гэта не пярэчыць. Я разумею, пра што яна кажа. Гэта не збівае з панталыку. Супакой і ўнутраны мір, які не залежыць ні ад чаго. Вось яго мы з вамі сёння і будзем шукаць для свайго сэрца. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым.
Калі я запытвала ў сваіх знаёмых, што для іх азначае супакой, то ў асноўным адказы падзяліліся на дзве плыні. Для адных найперш важны сусветны мір, гэта адсутнасць войнаў і іншых пагрозаў, а другія канцэнтруюцца на сваім унутраным адчуванні супакою. Гэта стабільны душэўны мір або магчымасць своечасова адпачываць і аднаўляць маральныя сілы. І два гэтыя віды супакою маюць насамрэч падобную прыроду, адну і тую ж прычыну і ўзаемазвязаныя. Якім чынам? Спачатку пра прычыну трывог. Чалавечая прырода такая, што у кожнага ёсць свае ўласныя мэты. І там, дзе адзін захацеў тое, што належыць іншаму, якраз і пачынаецца канфлікт. Гэта можа быць рознагалоссі паміж двума людзьмі, а можа паміж двума краінамі, якія змагаюцца адна з адной. Як члены сям'і могуць злавацца адно на аднаго, таму што яны незадаволены атрыманай спадчынай, так і краіны заўсёды ваююць за зямлю. Зноў жа хтосьці хоча забраць сілай тое, што належыць іншаму. А цяпер пра ўзаемасувязь. Здаецца, я маленькі чалавечак у вялізным свеце, кропачка, і ніяк не магу паўплываць на спыненне вайны. Наўрад ці я, ці ты, дарагая дзяўчынка, можам адыграць важную ролю ў дасягненні міру паміж краінамі. Але калі мы навучымся вырашаць нашы канфлікты на асабістым узроўні, усе будуць спакайнейшымі і радаснейшымі. І гэта сапраўды дапаможа нам дасягнуць міру ва ўсім свеце. Сям'я – гэта сусвет, у якім жывуць дзеці. Паверце, ім не так важна, што адбываецца ў суседняй краіне, як важна тое, што адбываецца ў іх доме, у якой атмасферы яны гадуюцца, у канфліктнай ці мірнай. Ёсць вялікая верагоднасць, што калі гэтыя дзеці вырастуць, яны будуць паводзіцца гэтак жа, як іх бацькі. Што яны бачаць кожны дзень побач з сабой? Нянавісць ці любоў, сваркі ці клопат. Гэта іх вучыць, гэта іх будуе. Вядома, гэта не азначае, што ў нармальных сем'ях не можа быць канфліктаў. Всё добра, не хвалюйцеся, сваркі бываюць ва ўсіх. Але правільна, калі бацькі могуць паказаць сваім дзецям, як вырашаць канфлікты, як прасіць прабачэння, як прабачаць, як загаварыць першым, нават калі ты меў рацыю. Хтосьці сказаў, што дзеці – гэта стрэлы, якія мы пускаем у будучыню. Якія стрэлы ад нас даляцяць туды? Чаму вашы дзеці вучацца ў вас? Ці навучацца яны сварыцца з-за дробных неважных праблем, або яны навучацца рабіць усё, на што здольныя, каб жыць у міры з усімі, наколькі гэта магчыма? Усе мы можам быць мірным прыкладам для іншых. Выбар за намі. Хоць менавіта выбіраць спакойную рэакцыю на канфлікты кожны раз няпроста. Я, як чалавек эмацыйны, добра гэта ведаю. Не заўсёды можна справіцца з негатыўнымі пачуццямі, а часам іх проста неабходна выплеснуць. Таму, калі б вось гэты ўнутраны мір залежаў толькі ад нашага выбару, мы б завалілі гэту місію. Павінен быць яшчэ нейкі сакрэт, яшчэ нейкі спосаб, які не залежыць ад нас. І ён ёсць. Даведаемся пра яго пасля музычнай паўзы. Раны вялікія нясуць мяне да цябе. Голас душу вядзе, надзея ў табе. Пане, надзея моя ў табе, усё панікла, і раптам прайшло адзін і ты, дзесьці ля мяне і паміраеш, адчуваючы ўсё. Не стрымаюся, не сцярплю, калі цябе я не знайду. Губляю сілы, моц, прашу, не адыходзь. Пане, надзея моя ў табе, усё панікла, і раптам прайшло адзін і ты,
дзе сціля мяне і паміраеш, адчуваючы ўсё. Няма мяне, толькі дзень, і гэты дзень у цябе. Няма мяне, толькі дзень, і гэты дзень у цябе. Надзея моя ў табе, усё панікла, і раптам прайшло адзін і ты, дзе сціля мяне і паміраеш, адчуваючы ўсё. Надзея моя ў табе, Пане, надзея моя ў табе, Пане. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Сёння ў праграме «Жанчыны надзеі» мы гаворым пра мір або супакой, які, хочацца верыць, жыве ўнутры нас. Ён часта крохкі і нестабільны. Калі мы струсуем, то губляем пачуццё міру і дабрабыту. А што, калі я скажу, што ёсць такі від супакою, які не залежыць ад стрэсу і абставінаў. І ён сапраўды існуе. У гэтай частцы праграмы мы заўсёды вывучаем Біблію, і яна мае выразны адказ на наш сённяшні запыт – сродак ад трывожнасці. Часта героі Бібліі выкарыстоўваюць такое вітанне – «супакой вам» або «мір вам». Яно гучыць як пажаданне. Мы, калі вітаемся, зычым адно адному добрага дня, а тады зычылі супакою. Такое прывітанне распаўсюджанае як у старым запавеце, так і ў новым. Апостол Павел у сваіх пасланнях цэрквам у розных гарадах заўсёды так піша: «Ласка вам і супакой ад Бога». Ісус, пасылаючы вучняў ва ўсе канцы прапаведваць Евангелля, даў такое настаўленне: «У які ж дом увойдзеце, перш кажыце супакой дому гэтаму». Гэта сведчыць пра каштоўнасць такога стану. Не шчасця дому гэтаму, не багацця, а менавіта супакою трэба жадаць. Калі ён будзе, то ўсё астатняе далучыцца. А калі не далучыцца, то не будзе мець значэння. У Божым супакоі і ёсць шчасце і багацце чалавека. У самым пачатку 14 раздзела Евангелля ад Яна чытаем: «Няхай не трывожыцца сэрца вашае, верце ў Бога і верце ў мяне». Гэта словы Ісуса незадоўга да яго распяцця, пакуль нічога знешне не прадвяшчае трагедыі, але ён ведае, што яго чакае, і рыхтуе да гэтага вучняў. Яны ўсклалі на яго ўсе свае надзеі, яны пакінулі сем'і, працы, пайшлі за ім. Ісус разумее, што калі яго не стане, яны могуць праваліцца ў адчай і безнадзейнасць. Таму ён асцярожна загадзя рыхтуе іх. Няхай не трывожыцца сэрца вашае. Верце ў Бога і верце ў мяне. І гэта не пустыя словы суцяшэння, маўляў, не плач, все наладзіцца. Мы часам так кажам для падтрымкі, хоць самі ў той момант нават не ўяўляем, як сітуацыя, у якой апынуўся чалавек, можа наладзіцца. Выходзіць, што гэта дзяжурная фраза, але не ў Ісуса. Ён падказвае ім, на што ўскласці надзею, калі яго не будзе побач. На тое ж самае, на што спадзяваліся і да гэтага, на яго, Ісуса і Айца. Верце ў Бога і верце ў мяне. Слова «верыць» азначае тут «давяраць». Калі мы прызнаём усемагутнасць Бога, то абвяшчаем, што Ён мае план канкрэтна для нас і абавязкова вырашыць праблему, якая зараз непакоіць нас. Мы аддаём Яму свае турботы, калі давяраем рашэнне Яму.
У прарока Ісаі 26:3 чытаем: «Таго, чые думкі скіраваныя на цябе, ты захоўваеш у поўным супакоі, бо ён на цябе спадзяецца». Калі мы засяроджваемся на Богу, а не на сваіх праблемах, тады і маем гэты непарушны супакой. Ісус працягвае далей у размове з вучнямі рыхтаваць іх да расстання. «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Не так, як свет дае, я даю вам. Няхай не трывожыцца сэрца вашае і не палохаецца». Што меў на ўвазе Ісус? Ён казаў пра той самы найвышэйшы супакой, які мы з вамі шукаем. Супакой, які застаецца ў нашых сэрцах і розумах, што б не адбывалася вакол. Супакой, які прыходзіць праз пазнанне Яго і давер Яму нашага жыцця. Ісус прапануе нам мір сэрца і розуму, калі мы давяраем Яму клапаціцца пра нас. Мы можам мець Божы супакой у сабе нават, калі наш свет разбураецца. І гэта не пустыя словы, зноў жа Ісус пацвярджаў іх сваімі дзеяннямі, калі быў тут, у гэтым небяспечным свеце, як мы. Памятаеце эпізод з бурай? Калі мора бушавала, здавалася, вось-вось стыхія разаб'е човен, і людзі загінуць, Ісус быў з імі ў той лодцы. І ён спаў, бо спадзяваўся на Айца Нябеснага, які мае самы лепшы намер. Вось такі супакой прапануе нам Бог, глядзець не на знешнюю буру, а на яго план. Памятаеце, што сказаў Ісус: «Супакой мой даю вам не так, як свет дае». Крыху пазней, Яна 16:33, ён казаў: «Гэта сказаў я вам, каб мелі супакой ува мне. У гэтым свеце гора мець будзеце, але будьце пэўныя, я перамог свет». Ісус гаворыць пра два віды супакою. Ёсць супакой, які дае свет, і іншы супакой, які ён дае ў якасці падарунка. Менавіта гэты супакой Ісус пакінуў вучням, сыходзячы ад іх. І паміж гэтымі двума відамі ёсць вялікая розніца. Супакой Божы трывае. Супакой Ісуса не заснаваны на тым, што можа прапанаваць гэты свет, таму што ўсё ў гэтым свеце часовае. Ён не будзе доўжыцца вечна. Божы супакой не заснаваны ні на славе, ні на сіле, ні на тваёй працы, ні на колькасці рэчаў, якімі ты валодаеш, ні на аб'ёме зарплаты або бяспецы, якую ты адчуваеш або не адчуваеш. Яго супакой заснаваны на яго любові да цябе, якая ніколі не знікне. У пасланні да філіпянаў 4:7 апостал Павел піша: «І супакой Божы, які вышэй за ўсякі розум, няхай захоўвае сэрцы вашыя і думкі вашыя ў Хрысце Ісусе». Гэта тое, чаго немагчыма дасягнуць сваім розумам. Як Ісая, Павел кажа нам сканцэнтраваць свае думкі не на праблемах свету, не на сваіх перажываннях, а на Господе. Гэта і ёсць надзейны сродак ад трывожнасці, вышэйшы за ўсялякі розум. Калі ты, дарагая дзяўчынка, хочаш адчуць сапраўдны супакой у сваім сэрцы, нават калі тваё жыццё зараз можа быць вельмі цяжкім, ты можаш памаліцца зараз разам са мной. Дарагі Божа, дзякуй за тое, што ты паслаў у свет Ісуса, твайго сына, каб ён памёр за нас, каб забраць нашыя грахі, каб мы маглі мець новае жыццё, каб мы маглі адчуць супакой у нашых сэрцах, які толькі ты можаш даць. Дзякуй, што клічаш нас да сябе, каб аддзяліць нас ад трывожнага свету. Дзякуй, што адкрыў у слове тваім, што давер табе і ёсць прычына надзвычайнага супакою, які нічога не можа парушыць і якога не дасягнуць ніякім іншым чынам. Дапамажы нам давяраць табе, Ісусе. Ты памёр, але ўваскрос. Ты быў на зямлі, але вярнуўся на неба. Ты перамог свет і пакінуў нам у суцяшэнне свой мір. Спазнаўшы яго, мы ні з чым ужо яго не пераблытаем. Твой супакой, Господзе. Дзякуй, што ты навучыў нас спакойна спаць у час буры. Ты ёсць наш спадзеў, прыстанішча. У табе наш супакой ва ўсіх абставінах. Ты ўсё трымаеш у сваіх усемагутных руках. Молімся ў імя Ісуса Хрыста. Амен. Супокой
ёсць з табой, знікне страх, знікне боль, супакой, ёсць з табой, смутку сэрца не дазволь, супакой, ёсць з табой, знікне страх, знікне боль, супакой, ёсць з табой, смутку сэрца не дазволь. Ты, хто плача, каму цяжка, супакой, ты супакой, жыццём вечным, моцай слова, супакой, ты супакой, добрым словом і абдымкам, супакой, ты супакой, тёплым сэрцам і любов'ю, супакой, ты супокой, теплым сердцем и любовью супокой, супокой. Скарбонка.
Даражэнькія дзяўчаткі, сёння мы ўласнаруч раскапалі спосаб жыць без трывогі. Пасля гэтага выпуску ніхто не можа адмаўляць, што ён існуе. Але гэта, канешне, не ўвесь рэцэпт. Без вашых дзеянняў нічога не атрымаецца. Трэба цяпер практыкавацца у даверы Богу, фокусавацца на ім. Буры можна не замаўляць, гэты свет нам іх забяспечыць, а вось сон на карме падчас буры гэта ўжо твая задача. Толькі памятай, што самастойна яе не выканаць. Не паўтараць адной, толькі спазнаўшы і блізка пазнаёміўшыся з заснавальнікам гэтай школы спакойнага сну, Божым сынам Ісусам Хрыстом. Ён не стварае падзеі вакол нас, але перамяняе свет унутры нас, калі мы пра гэта яго папросім. Жыццё з Ісусам – гэта суцэльны супакой, пра які так хораша напісаў Геннадзь Бураўкін у сваім вершы «Якое шчасце». Якое шчасце жыць на белым свеце, піць водар траў і цішыню бароў, твар падстаўляць пад чабаровы вецер і мець сям'ю, работу і сяброў. Якое шчасце жыць зусім звычайна, браць кнігі з перапоўненых паліц і наліваць вадой крынічны чайнік і ў садзе лісце прэлае паліць. Якое шчасце даланёй сялянскай адчуць слухмянасць гэбля і касы і з нечаканай прадзедаўскай ласкай расчулена пагладзіць каласы. У засені схавацца за адрыну, дзе дуб калыша свой зялёны шум, і сцішанаю песняю адрынуць і адзіноту, і бетонны сум. Аднойчы выйсці ў поле на дасвеце, каб зразумець да ачышчальных слёз, якое шчасце жыць на белым свеце сярод вясёлак, птушак і бяроз. Скарбонка. Дарагая дзяўчынка, калі ў цябе няма супакою, прасі ў Бога. Ён абавязкова дасць, калі ты даверышся яму. Дзякуй, што былі са мной. Я, Тацяна Немчанінава, заўсёды радая пачуць вас. Дзяліцеся сваімі гісторыямі ў тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі». Пішыце мне на электронную пошту women of hope bel у адно слова @gmail.com або па наземным адрасе Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Да наступнай сустрэчы, а пакуль сканцэнтруйце свае думкі на Богу, каб ён захаваў ваш розум і дух у супакоі, мая каштоўная жанчына надзеі. Господь мой пастырь, нестачи не маю, і шляхам збавлення мяне вядзе. Любов'ю і ласкою душу насичає, у темной долине не страшно.